Кніга Ешуа, раздзел 15. Жэрабе пакалення сыноў Юды па родах яго было такое. Аж да мяжы Эдома, да пустыні Сін, насупраць Нагэба, аж да найдалейшых краёў на паўднёвым баку. Яго мяжа паўднёвая ідзе ад канца мора салёнага і ад яго мыса, што глядзіць на поўдзень. І выходзіць яна на подступах да Акрабіма, і праходзіць праз Сін, і бяжыць на поўдні да Кадэс-Барне, і прыходзіць да Эсрона, падымаючыся да Адара і паварочвае да Каркі, і далей, праходзячы Асымон, даходзіць да ручая егіпецкага. Будуць у яе выхады да вялікага мора. Гэта будзе мяжа паўднёвага боку для вас. А мяжа ўсходняя, мора салёнае аж да вусця Ярдана, мяжа паўночная пачынаецца ад марскога мыса і ад вусця Ярдана, да Бет-Аглі і праходзіць ад поўначы да Бет-Арабы, падымаючыся да каменя Баэн сыноў Рубена. І падымаючыся да Дабіра ад лагчыны Ахор, і заварочваючы на поўнач да Галілота, што насупраць узвышша Адамім, якое ідзе ад паўднёвага боку ручая. Далей мяжа ідзе да водаў, што называюцца крыніцаю сонца, і будуць у яе выхады да крыніцы Рагель. І мяжа падымаецца лагчыны Бен-Геном, на поўдзень з боку Евусею, гэта значыць праз Єрусалім. І адтуль, уздымаючыся да вяршыні гары, што насупраць лагчыны Геном да захаду, і ў крайняй частцы лагчыны Рэфаім на поўнач. І з вяршыні гары спускаецца мяжа аж да крыніцы вады Нефтоа і вядзе да паселішчаў гары Эфрон. І заварочвае да Баалы або Карыят Ярыма. І з Баалы мяжа заварочвае на захад аж да гары Сеір і праходзіць ля схілу гары Ярым на поўнач. Гэта значыць Хеслон, і зыходзіць да Бет-Самеса і пераходзіць у Тамну. І даходзіць да паўночнага хрыбта Акарона і заварочвае да Сехрона і пераходзіць праз гару Баалы і набліжаецца да Ібнеэля і спыняецца ля мора. Мяжой заходняй з'яўляецца вялікае мора. Гэта межы вакол зямлі сыноў Юды па родах іх. А Калеб, сын Эфоны, атрымаў частку між сыноў Юды, як загадаў Господ Ешуа. Карыят-Арбу, галоўны горад бацькі Анака, значыць Геброн. І адсюль Калеб знішчыў 3 сыноў Анака, Сесая і Ахімана і Талмая з роду Анака. І адтуль выправіўся ён супраць жыхароў Дабіра, які раней называўся Карыят-Сефер. І Калеб сказаў: «Таму, хто здабудзе Карыят-Сефер і захопіць яго, я дам сваю дачку Аксу за жонку». І здабыў яго Атаніэль, сын Кенеза, брат Калеба, а той даў яму Аксу, дачку сваю, за жонку. Калі яна прыбыла, то пераканала мужа свайго, каб той прасіў поле ў бацькі яе. І злезла яна з асла, а Калеб у яе спытаўся: «Чаго ты хочаш?» Яна ж адказала: «Дай мне дабраславенне. Даў ты мне на Гэб зямлю сухую, дык дай мне і зямлю з крыніцамі водаў». Дык даў ёй Калеб напоеныя крыніцамі ўзвышша і даліну. Гэта ўласнасць пакалення сыноў Юды па родах іх. Былі гарады да ўскраін сыноў Юды каля межаў Эдома ў Нагэбе: Капсеэль і Эдэр і Ягур, і Кіна, і Дымона, і Адада, і Кадэс, і Асор, і Ятнан, і Зіф, і Телем, і Балот, і Асор-Хадата, і Карыят, Эсрон, гэта Асор, і Амам, і Сама, і Малада, і Асаргада, і Гасемон, і Бет-Пелет, Асарсуал, Беэр-Себа, Базіётыя, і Баала, і Ійм, і Есем, і Ель-Талат, і Хесіль, і Хорма, і Сікелах, і Мадмена, і Сенсена, і Лебаот, і Селім, і Ен-Ремон. Усіх гарадоў 29 з вёскамі іх. А на раўнінах вось гэтыя: Эстаол, і Цора, і Асена, і Зеноэ,
і Ен-Ганім, і Тафуа, і Ейнам, і Ярум, і Ярмут, і Адалам, і Соха, і Азека, і Саарим, і Адітаїм, і Гадера, і Гадератаїм, 14 гарадоў з вёскамі іх, і Санан, і Гадаса, і Магдалгад, і Деліан, і Міцпа, і Ецетель, і Лахіс, і Баскат, і Еглон, і Хебон, і Ліхемас, і Кетліс, і Гадерот, і Бет-Дагон, і Наама, і Македа, 16 гарадоў з вёскамі іх, Лебна, і Етер, і Асан, і Єфта, і Есна, і Несіп, і Кейла, і Ахзіб, і Мареса, 9 гарадоў з іх вёскамі, Акарон з яго навакольнымі гарадамі і вёскамі. Ад Акарона аж да мора, усё, што знаходзіцца на баку Азота і вёсак яго. Азот разам з яго гарадамі і вёскамі. Газа з залежнымі ад яе гарадамі і вёскамі аж да ручая егіпецкага і вялікага мора, што з'яўляецца мяжою. І на гары Самір, і Ятэр, і Соха, і Дан, і Карыят-Сена або Дабір, і Анаб, і Естемо, і Анім, і Госен, і Алон, і Хелон, 11 гарадоў з іх вёскамі, Араб, і Дума, і Есаан, і Янум, і Бет-Тапуа, і Афека, і Амата, і Карыят-Арба, значыць Геброн, і Сіор, 9 гарадоў з іх вёскамі, Маон, і Кармель, і Зіфа, і Юта, і Єзрагель, і Юкадам, і Заноа, Акаім, Габа і Тамна, 10 гарадоў з іх вёскамі, Галгал, Бет-Сур і Гедор, і Марет, і Бетанот, і Эльтекон, 6 гарадоў з іх вёскамі, Текуэ, і Ефрата, значыць Бетлехем, і Пегор, і Етам, і Кулон, і Татам, і Сорес, і Карем, і Галім, і Бетер, і Манагат, 11 гарадоў з іх вёскамі, Карыят-Баал, значыць Карыят-Ярым, і Арэба, 2 гарады з іх вёскамі. У пустыні Бет-Араба, Медын і Сахаха, і Непсан, і горад Сонца, і Энгаді, 6 гарадоў з вёскамі іх. Сыны Юды не маглі, аднак, знішчыць Євусею. Євусеі з сынамі Юды пражываюць у Єрусаліме да сённяшняга дня.